Як Лукашенко хоча вырашыць сур'ёзную праблему? Што за маладая прыгажуня прамяняла яго на жабу, а таксама чым здзівіла беларусаў удава макея Вера Палякова? Вітаем, сябры! Гэта наша ніва і пачнем з неверагоднай гісторыі, у якой фігуруюць дзве маладыя прыгажуні – Лукашенко і наркатычныя жабы. У 2020 годзе на тэлеканале АНТ з'явілася новая рубрыка пад назвай «Двое из дворца». У ёй дзве маладыя журналісткі Ганна Пыш і Наталья Стельмах захоплена расказвалі пра тое, як прайшоў працоўны тыдзень Александра Лукашэнкі. Задачу яны мелі простую – паказаць уладу як бы з чалавечага боку. Прычым адна з дзяўчат, Наталья Стельмах, лічылася адной з зорак лукашэнкаўскага пулу. Агулам яна адпрацавала на АНТ больш за 10 гадоў і добра разумела правілы прапаганды. Напрыклад, менавіта Стельмах казала Лукашэнку, цытата, «Грамадства чакае, калі вы ўжо прызнаеце Крым». Пасля пратэстаў таксама нічога не змянілася. Наталья также аддана рыхтавала рэпартажы з выбараў і пасля рэферэндуму ў 22 годзе. Але ж затым яе лёс зрабіў максімальна нечаканы паварот. Стельмах раптам звольнілася і разам са сваім партнёрам пераехала жыць у Мексіку. Прычым у новай краіне дзяўчына займаецца вельмі нечаканымі паслугамі. Яна ладзіць так званыя рэтрыты будучыні, за якія ў Беларусі б атрымала шмат гадоў турмы. Сутнасць бізнесу ў тым, што Наталья прапаноўвае ўсім наркатычныя вопыты пад кіраўніцтвам нейкага дасведчанага шамана. На такіх сустрэчах кліентам прапануюць адмысловыя грыбы, а таксама псіхатропнае рэчыва, якое здабываюць жабы буфа альварыус. Патэнцыйным удзельнікам абяцаюць глыбокую унутраную трансфармацыю, вызваленне ад эмацыйных блокаў і траўм, а таксама ачышчэнне ад назапашанага стрэсу і напружання. Само сабою, усё гэта не бясплатна. Удзел у такім рэтрыце каштуе для пары 1515 еўра. У кошт уваходзіць пражыванне, 2 дні 3 ночы ў гест-хаусе, вегетарыянскае харчаванне і, канешне, цырымоніі з грыбамі і жабамі. Прычым былая прапагандыстка нават змяніла імя. Цяпер Наталья Стельмах называе сябе Наці Рышна, і пакуль яе былыя калегі ў Беларусі запісваюць прымусовыя відэа з былымі удзельнікамі пратэстаў, яна робіць інтэрв'ю з людзьмі, якія пакаштавалі выдзяленні жабаў. Нягледзячы на хваробу, Лукашенко развіў нейкую шалёную актыўнасць. Учора ён сіпла крычаў на чыноўнікаў у палацы незалежнасці, а сёння прыехаў сіпець у мінскі тэхнапарк. Там ён паглядзеў на ровары, электрасамакаты і матацыклы, павучыў працаваць мінскага мэра Кухарава, а затым патлумачыў свае прынцыпы і падыходы да прамысловасці. Маўляў, маглі б зрабіць ракету ці бомбу, але ж робім трактары і ровары. Мы можем сделать и космическую ракету, мы можем, я говорю, сделать ядерную бомбу, что угодно можем сделать, но есть проблемы какие? Время и деньги. Делать надо быстро, ну ладно, время, а где мы возьмем деньги на эти ракеты? И третий вопрос, ну а это нам надо сейчас? Нет. А это надо. И автомобили, и тракторы, и велосипеды, и мотоциклы, это все надо. Акрамя таго, Лукашенко прыдумаў, як вырашыць кадравы крызіс, які апошнія гады становіцца ўсё глыбейшым. Мінулай яго ідэяй было запрашэнне пенсіянераў назад на працу. Цяпер жа Лукашенко хоча запрашаць у Беларусь мігрантаў. Вось, што ён паведаміў аднаму са сваіх суразмоўцаў. Цытата. «Калі хочаш запрасіць таджыкаў, узбекаў, казахаў, сірыйцаў ці афганцаў альбо любых людзей, то запрашай. Але ты павінен ведаць, што гэта за людзі і што яны табе патрэбныя на гэтым месцы і могуць гэтую аперацыю ажыццяўляць. Не умеюць, то навучы, але ты за гэты дзясятак 20 чалавек павінен адказваць галавой». Канец цытаты. Пасля гэтых павучэнняў прайшоў традыцыйны выступ Лукашэнкі перад рабочымі. Там ён спачатку паведаміў, як ставіцца да будучых выбараў. Знаю, что идут дебаты, но ни одних дебатов я не видел. Сейчас не до дебатов. Да и знаю, что, ну что дебаты, чтобы люди разобрались. Ну вам надо разбираться, что? Разбирайтесь. Затым жа ён пачаў палохаць прысутных нападам на Беларусь. Совет Безопасности Беларуси заявил о том, что у них есть планы, у наших беглых, нападения на Беларусь с оружием в руках. Не то с Украины, не то с Польши. Милости просим, попробуйте. Потом не обижайтесь. Акрамя таго, Лукашенко выказаўся пра пагрозы Польшчы канчаткова закрыць межы з Беларусю ў такім вось тоне. Да хоть все пусть закроют. Мы же туда не ездим. Мы туда ничего не возим. Что, мотовелозавод возит туда продавать? Нет, они же санкции против нас ввели. Праўда, тут жа Лукашенко адкрыта прыгразіў суседзям і паабяцаў новыя атакі мігрантаў на польскую мяжу. Но мы и не боремся против той миграции и людей, которые там хотят жить и которые туда идут. Я уже 1000 раз об этом говорил.
с петлей на шее, я не буду их защищать. То есть они набросили на мой народ санкции, а я их должен защищать. З падачы свайго прапагандыста Ігара Тура Лукашенко сказаў і пра вызваленне журналіста і палітвязня Андрэя Пачобута, на якім настойвае Варшава. Они отказались от Пачобута. Поляки отказались вести даже разговоры по Пачобуту. А, Б, насколько меня информируют, Пачобут не хочет туда ехать. Вот и весь вопрос. Это наш гражданин, он нарушил закон, по закону он ответил. Ну, дальше будем смотреть. Але гэтая гучная заява Лукашэнкі адразу ж абверглі. Міністэрства замежных спраў Польшчы паведаміла, што Варшава ніколі не адмаўлялася ад перамоў наконт вызвалення Андрэя Пачобута. Страшныя заявы беларускага генерала. Кіраўнік Рады бяспекі Вальфовіч працягвае нагнятаць. Ён, як і Лукашенко, расказвае пра нейкія атрады, якія рыхтуюцца за мяжу для ўварвання ў Беларусь і змены ўлады. Вальфовіч запэўнівае, што гэтыя атрады нібыта маюць план захапіць нейкія памежныя рэгіёны Беларусі і прасіць, каб туды ўвялі міратворчы кантынгент. Як гэтыя дзеянні зрынуць Лукашэнку, Вальфовіч, праўда, не тлумачыць, але ж з Крамля ўжо адгукнуліся і паабяцалі, калі што, сваю дапамогу. Раней прыкладна тое ж самае казаў і Лукашенко. Спачатку ён расказваў пра нейкія планы захапіць Кобрынскі раён, але ж пазней сам называў ім жа агучаны план ідыёцкім. Удава Владзіміра Макея здзівіла ўсіх. У тэатры юнага гледача, якім кіруе Вера Палякова-Макей, паказалі спектакль пад назвай «Палачанка» пра гісторыю княжоўны Рагнеды. Праўда, у новай пастаноўцы ўсё перакруцілі так, што цяпер ва ўсім вінаваты Рагвалод. Са школы мы акурат такі ведаем гэтую легенду як гісторыю гвалту і забойства, якое жанчына так і не даравала. Напрыканцы 977 года наўгародскі князь Уладзімір сватаўся да Рагнеды, але яна ўжо была заручаная з Яраполкам, вялікім князем кіеўскім. Калі ў Полацк прыехалі сваты Уладзіміра, Рагвалод запытаў дачку, ці хоча яна за таго замуж, але Рагнеда адмовіла, нібыта сказаўшы: «Не хачу разуваць рабынінага сына, але Яраполка хачу». Такі адказ быў прамой абразай, бо маці Уладзіміра была палоннай і ключніцай княгіні Вольгі. У выніку Уладзімір узяў Полацк, забіў Рагвалода і гвалтам зрабіў Рагнеду сваёй шостай жонкай, даўшы ёй новае імя Гарыслава. Пасля Рагнеда спрабавала адпомсціць мужу і яго забіць, за што разам з сынам Ізяславам яе саслалі назад на полацкую зямлю. Але ж у п'есе Дударова, па якой ідзе спектакль, і ў самой пастаноўцы гэтую легенду падаюць інакш. Цяпер гэта гісторыя кахання Рагнеды і Уладзіміра, якой спрабуе нашкодзіць полацкі князь Рагвалод. У выніку рэакцыя гледачоў стала неадназначнай. Адны называюць гэта цікавай інтэрпрэтацыяй старога падання, а іншыя наракаюць, што такі падыход апраўдвае гвалт і зверствы князя Уладзіміра. Ідэалізацыя яго вобраза выгадная ў ідэалагічным плане не беларусам, а чыноўнікам і расіянам. Цяпер актыўна робяцца спробы уніфікаваць гісторыю Беларусі і Расіі і прыбраць з яе тых персанажаў, якія для аднаго боку злачынцы, а для іншага героі, як той жа Кастусь Каліноўскі. Тое ж і тут. Для расіян князь Уладзімір герой, святы хрысціцель Русі, а для беларусаў жа гэта заўсёды быў неадназначны і хутчэй негатыўны персанаж. Але ж цяпер, падобна, гэта таксама хочуць змяніць. Каб выратаваць сяброўку, жанчына напала на работніка міліцыі. Усё адбылося ў Лельчыцах. Увечары даішнікі спынілі парачку, якая ішла па дарозе і не мела флікераў. Пачалі складаць пратакол, але ж падзеі заўважыла знаёмая парушальнікаў. Яна пачала здымаць падзеі на тэлефон. Гэта не спадабалася міліцыянтам, і тыя сілай пасадзілі жанчыну ў службовае аўто. Але ж нечакана на дапамогу прыйшла яе сяброўка. Тая, што была з мужчынам, але без флікера. Яна паспрабавала адбіць знаёмую і пару разоў ударыла аднаго з сілавікоў. Вынік сумны. Адна жанчына атрымала адміністратыўку за непадпарадкаванне міліцыі, а другая ўжо крыміналку за гвалт у дачыненні да сілавіка. Цяпер першай жанчыне пагражаюць суткі ці штраф, а другой да 7 гадоў калоніі. Пошукі кахання скончыліся дрэнна. Трагікамічная гісторыя адбылася на Віцебшчыне. Там 33-гадовы жыхар Глыбоцкага раёна вырашыў знайсці сваё каханне на сайце знаёмстваў. У выніку яго пачалася перапіска з нейкай дзяўчынай. Тая пачала расказваць пра заробак на біржы. Патэнцыйны кавалер паверыў, уклаў пару тысяч даляраў і застаўся без грошай, бо гэта быў звычайны развод махляроў. Але далей было весялей, бо праз нейкі час у мужчыны завязалася перапіска з іншай дзяўчынай.
спакойнай. Ён паскардзіўся суразмоўцы на тое, як яго падманулі з дапамогай выдуманай біржы. У адказ новая знаёмая паабяцала дапамагчы і расказала, што ведае іншую біржу на 100% надзейную. Мужчына уклаў грошы і туды і таксама застаўся з носам, бо гэта таксама былі махляры. Але ж і гэта не канец гісторыі. Пасля наш герой знайшоў у інтэрнэце нейкага юрыста, які абяцаў дапамогу ў такіх сітуацыях. Даверлівы кліент выканаў усе яго інструкцыі, перавёў $2700 на указаны рахунак і зноў застаўся без грошай, бо і юрыст апынуўся махляром. Толькі пасля гэтага няшчасны мужчына пайшоў у міліцыю. Агулам ён згубіў $6000 і вярнуць іх, хутчэй за ўсё, ужо не атрымаецца. А ў Мінску ахвярай ашуканцаў стаў пенсіянер. Ён паверыў у класічную схему тэлефонных злачынцаў. Маўляў, ваша ўнучка вінаватая ў аварыі і каб яна не села ў турму, трэба заплаціць. У выніку пажылы мужчына аддаў кур'ерам махляроў $17,500. Пазней тых кур'ераў знайшла і затрымала міліцыя, але ці ўдалося вярнуць пенсіянеру яго грошы, не паведамляецца. У кожнага чацвёртага дарослага беларуса сур'ёзныя праблемы. Як паведаміла Вольга Салко, галоўны пазаштатны эндакрынолаг Мінздароўя, у нашай краіне нечакана кепская сітуацыя з вагой насельніцтва. Па словах медыка, больш за 60% насельніцтва Беларусі маюць залішнюю масу цела, у тым ліку крыху больш за 25% атлусцення. І гэта вельмі высокія паказчыкі, прычым прыведзеныя лічбы ў жанчын трошкі вышэй, чым у мужчын. Акрамя таго, больш за 20% дзяцей і падлеткаў у Беларусі таксама пакутуюць ад атлусцення. Праўда, як цяпер вырашаць гэтую праблему, доктарка не сказала. Трагедыя адбылася на Гомельшчыне. Там адбылося лабавое сутыкненне аўтамабіля маркі «Жигулі» і мікрааўтобуса. У выніку здарэння жанчына, якая была за рулём легкавіка, загінула на месцы. Яе пасажырка і кіроўца бусіка выжылі, але з траўмамі дастаўленыя ў бальніцу. Што прывяло да здарэння, пакуль невядома. Цяпер у справе разбіраюцца даішнікі і эксперты. Грошы за бяду. У Барысаўскім раёне жанчына паслізнулася на ўзбочыне дарогі і атрымала сур'ёзныя траўмы. Яна зламала абедзве нагі, 4 месяцы правяла на бальнічным, перанесла 2 аперацыі і цяпер чакае яшчэ адну. У выніку жанчына падала ў суд на арганізацыю Мінаблдараўтабуд. Маўляў, гэтая кантора рамантавала дарогу, што прывяло да шматлікіх ям, у адну з якіх і трапіла пацярпелая. За свае пакуты жанчына запатрабавала $3600 у якасці кампенсацыі матэрыяльнай шкоды і 10 000 за шкоду маральную. Суд стаў на бок пацярпелай, але, як звычайна, трохі паменшыў суму. Агулам дарожнае прадпрыемства абавязалі сплаціць $10 500 жанчыне плюс каля $150 дзяржаўнай пошліны. Вясёлыя навіны з Гродна. У мясцовым заапарку з'явіліся нечаканыя сябры. Гэта сабака Вейса і каза Пудра. Прычым прыяцелямі яны сталі выпадкова. Раней жывёлы жылі ў суседніх вальерах, але аднойчы хтосьці збіў замок і на раніцу парачку пабачылі падчас сумеснай прагулкі. Пасля таго ветэрынары вырашылі больш не раз'ядноўваць суседак. Час паказаў, што гэта сапраўднае сяброўства. Улетку казу перамясцілі ў іншую частку заапарка, і лайка затужыла і перастала ісці на кантакт з людзьмі. Прыйшлося вяртаць Пудру да сваёй сяброўкі. А калі ў Пудры з'явіліся казляняты, то сабаку на ўсякі выпадак пасадзілі ў суседні вальер. Але калі казляняты пералезлі да яе праз краты, то лайка пачала клапаціцца пра іх. Яна абараняла малых ад людзей, якія праходзяць міма, і грэла казлянятаў сваім густым футрам. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.